што была вялікая рызыка пераследу, ну, то бок арышту, то трэба было вельмі хутка сабрацца і выехаць. Я нават не паспеў зайсці дамоў, то бок адразу з рэчамі, з мінімальнымі, якія ў мяне былі, з такім заплечнікам вымушаны быў тэрмінова выязджаць. Баяўся, каб у мяне адбыўся вобшук, таму што, як бы, калі сілавікі атрымаюць доступ да маёй тэхнікі, то можна з яе зразумець, што я адміню канал, вось, а гэта ўжо адразу цэлы комплекс там крымінальных спраў. Каб вылічыць у раёне адміна, так выкарыстоўваліся розныя сродкі. Вось адзін з іх — гэта былі такія рэйды на актывістаў, то бок калі там нейкую частку мужчынаў затрымлівалі і потым глядзелі, як гэта ўплывае на канал. Ну і ў адзін з такіх рэйдаў вось затрымалі мяне ў раёне, там у двары з гарбатай, просто з кубачкам гарбаты ў руках. Атмасфера ў камерах ці ў турме, скажем так, да палітычных стаўленне вельмі такое жорсткае. Праз некалькі там дзён быў суд, вось, і пасля суда мы вырашылі ўсёй камерай папрасіць, каб нам далі пастанаўленне гэтага суда, каб можна было абскардзіць. Вось. Мы адзін раз папрасілі, яны так просьбу праігнаравалі, адразу просто закрылі. Мы яшчэ раз пастучалі, каб пазваць, хто там, ахоўніка. Вось. І ён просто адразу распыліў нам цэлы там балончык газа. Я быў на судзе ў Міколы Дзядка, і на наступны дзень апублікавалі злівы скрыны з нашай асабістай перапіскай там у невялічкім чаце. А мы абмяркоўвалі там нейкую мэтазгоднасць намётавага мястэчка. Ну, такая просто тэарэтычная размова пратэстоўцаў, скажем так. Ну, я зразумеў, што мне ўжо тэрмінова трэба з'язджаць. Спачатку я даехаў ноччу да мяжы, мяжу перасякалі вось на маторнай лодцы. Ты адчуваеш сабе, не ведаю, ну, конечно, не партызанам, таму што не тая умова, але сапраўды гэта страшна, што людзі вымушаны вось так хавацца. Як пераправіўся праз раку, то таксі, блаблакар, аўтобус нейкія часткова рэйсавыя там паміж гарадамі. Ну, вельмі хутка стараліся дабрацца да мяжы, таму што, ну, ўсё ж такі была верагоднасць таго, што магу з'явіцца там у гэтых базах. Ад Менска да Кіева прыкладна за 20 гадзін я дабраўся. Ну, гэта вельмі хутка. Адразу як я прыехаў, то знаёмыя мяне дапамаглі з жытлом, вось, і першы месяц, нават паўтары, здаецца, я на гэтай кухні жыў, вось, на гэтай канапе спаў. Гэта ўсё роўна вельмі крутыя умовы ў параўнанні з тым, што ў турмах Беларусі, і калі там у нашай камеры было, можа быць, 18 чалавек на такое ж самае па памерах памяшканне. Першы час, конечно, мне хацелася крыху, ну, адключыцца, таму што такі год стрэса, калі ты кожны дзень у такім стане, што не ведаеш, якую хвіліну табе там выб'юць дзверы, але ўсё роўна, як бы, дзейнасць мы не кідаем, і тут, скажем так, падтрымліваць беларускую актыўнасць і тэматыку таксама ўсе магчымасці ёсць. Гэта ўжо не першая эміграцыя ў мяне, скажем так. Недзе з 2004 года я ўжо ў гэтай палітычнай тэме, там, здаецца, спачатку была парламенцкая кампанія, потым у 2006 годзе была ўжо прэзідэнцкая кампанія, і я з іншымі некалькімі сотнямі моцных і крутых беларусаў удзельнічалі ў намётавым мястэчку. Гэта пратакол пастанаўлення адміністратыўным правонарушэнні. Тады мне далі, здаецца, вот 12 сутак у Жодзіна таксама. Участвовал в несанкционированном митинге, выкрикивал лозунги «Долой Лукашенко», «Жыве Беларусь». Ну, вось таму, як бы, як вы бачыце, з 2006 года тут у Беларусі асабліва нічога не змянілася ў гэтым плане. Гэта адзін з маіх любімых тут раёнаў, таму што вельмі нагадвае родны Лебядзіны, у якім я і жыў, дзе я і быў адмінам канала і чата. Такая падобная і дамы самі, архітэктура вельмі нагадвае. Вось, і таксама вадасховішча, на беразе вадасховішча, ўсё гэта цалкам стварае такое ностальгічнае адчуванне. Вось. Ну, але мы таксама з Воляй не толькі адмінілі, мы ўвесь час і самі прысутнічалі на мерапрыемствах, то бок мы былі такія, ну, нас нельга назваць людзьмі, якія проста сядзелі там дома за кампутарам, мы былі ва ўсіх гарачых кропках. Ну да, вось калі я сядзеў на сутках, то Воля змагла цалкам пераняць не толькі як бы кіраванне і каналам, і чатам, але усе размовы, верыфікацыі там сярод актывістаў прайсці. Яна нават захоўвала стыль маёй гаворкі, словы падбірала. Ну, вельмі вялікую працу зрабіла для таго, каб мяне выпусцілі. І дзякую ёй за тое, што я на свабодзе. Ну, мы зараз у офісе, гэта грамадскае аб'яднанне «Беларусь 2.0». У гэтага праекта адразу дзве такія важныя ролі і функцыі. Першая — гэта скіраваная на мадэляванне і фармаванне вобраза будучай Беларусі. Пакуль я займаюся беларускай справай і спадзяюся, што уся наша дзейнасць будзе набліжаць нас да вяртання ў Беларусь, то бок на гэтым я сканцэнтраваны і на гэта спадзяюся. З таго, што мне вядома па гэтым кейсе, я бачу тут дакладна некалькі парушэнняў. Першае — парушэнне права на мірны сход, таму што яго затрымалі на мірным сходзе. Акрамя таго, у ізалятары да яго былі прымененыя катаванні, якія таксама з'яўляюцца парушэннем на права на недатычнасць, на здароўе і гэтак далей. Было парушана яго права на таямніцу асабістага ліставання. І акрамя таго, яно было апрылюднена у праўладным тэлеграм-канале. Гэта, канешне ж, парушае вось гэта таямніцу перапіскі, і гэта таксама трэба расцэньваць як парушэнне правоў чалавека. Я хотел рассказать про майку, вот эту футболку, точнее, которая со мной на протяжении всего заключения была. Она, ну, либо находилась при мне, либо на складах в тюрьмы. Но, тем не менее, мне удалось ее вернуть, и это уже какая-то реликвия. Я был координатором инициативной группы кандидатов в президенты Светланы Тихановской и собирал подписи, находясь за столом. А просто выхватили из-за стола, подняли. А потом подключили еще несколько людей, таких же непонятных мне, неизвестных, по гражданской одежде, в масках медицинских. Да, меня еще тогда ударили в лицо. Потерял сознание, очнулся уже на полу в автобусе, лицом вниз. Куда меня везут, я не понимал. Я ничего противозаконного не делал, я выполнял свои обязанности, которые на меня возложила Центральная избирательная комиссия. Голодовка, которую объявили моя девушка с моей мамой, они хоть и в целом не помогли мне, эта ситуация, но, как оказалось, это помогло познакомиться другим людям, и теперь они нам очень благодарны за это, что есть возможность им дружить. А некоторые ребята даже любят друг друга. Теперь они мне помогают здесь, где я нахожусь. Это очень уникальная ситуация. Ну, мы вырашылі падтрымаць праз проста чалавечую годнасць, калі мы проста даведаліся, што яна туды едзе з ягонымі бацькамі галадаць. У нас не было выбару, я так думаю. Мы проста вырашылі, што это будзе своечасовым учынкам, скажем так. І адначасова ніхто не быў упэўнены ў тым, што яна ў бяспецы, і мы хацелі неяк это пракантраляваць. Я был два раза на Володарке. Первый раз это когда меня перевели из ИВС Окрестина на Володарку. Это было С начала июня по конец июля, и меня отправили на Жодино. Там я провел еще на Жодино 3,5 месяца и потом вернулся на Володарку для закрытия дела. Это я провел еще месяц. Как обычно бывает, сколько запрашивают прокурор, столько и дают судьи. Так и случилось в моей ситуации. Ничего нового для меня в этом плане не было. Мне запросили 2 года лишения, я их и получил. Дальше меня ждал этап на Гродно и, ну, на Гродненскую тюрьму. Первое время там было довольно спокойно, никаких не было предпосылок на то, что меня ждет, но уже в начале февраля на меня повесили профучет. Он был под названием «Скоен к нападению на администрацию и захвату заложников». Я не понимал вообще, почему, чем было это связано. Естественно, на комиссии я спросил, почему, какая причина этого, и мне сказали, что это внутренняя информация тюрьмы. После этого начались, ну, сложности с передвижением по тюрьме, например, на прогулку идешь в наручниках, или в суды, когда едешь в автозаке, тоже это все делается в наручниках. Опять же, я не знал, что меня ждет дальше, но, как оказалось, это еще цветочки, и потом было колония, ШИЗО. Бортик есть, вот где я как раз сидел на полу, а видеокамера, соответственно, под потолком находится в этом месте, и она просто не видит того, что происходит здесь. И вместо того, что я сидел, они говорили мне, что, ну, не сиди там. Я говорю: «Окей», я садился тогда на скамейку, и они посчитали, что это уже нарушение. Из-за невыносимого холода по ночам мне приходилось вставать несколько раз за ночь и, ну, примерно через каждые 2 часа и делать физические упражнения. Можно отжиматься было от скамейки, она немного ну, чуть на возвышенности, то есть таким образом отжиматься легче, чем от пола. Но от пола больше ты тратишь энергии, соответственно, быстрее согреваешься, то есть меньше нужно подходов для этого, да. Ну, стандартные упражнения для отжимания, вот, то есть таким макаром можно отжиматься. Да, там. Да, полностью я провел 48 дней. Ну, мне еще планировалось 49-й день пробыть, но меня освободили за день. Первые дни в ШИЗО летят быстро, и если бы там мне дали, допустим, 2 недели, они бы были не сильно такими сложными, но с каждым днем там время замедляется, и в какой-то момент ты понимаешь, что уже все обдумал, все свои мысли, и ты их опять по кругу прокручиваешь в голове, но если бы я еще раз, ну, на больший срок оказался в ШИЗО, и я не знаю, смог бы я выдержать это. Когда я освобождался, мне дали подписать бумагу о том, что в течение 3 дней я должен отметиться в местном РОВД города Гродно по прибытии. И у меня сразу возникли вопросы в голове, почему я, отсидев полный срок, должен еще где-то отмечаться. В общем, можно было строить кучу предположений, догадок, но я все равно понимал, что у нас не работают законы, как бы ты ни поступил, если они тебя захотят закрыть, они все равно закроют. Так что в данном случае было лучшим решением это, конечно же, покинуть страну. Довольно сложно сейчас восстанавливаться, потому что было, ну, сложно сидеть, да. Но здесь огромная поддержка, здесь люди, ребята помогают мне с этим.